Я хочу расказаць пра нашага земляка, ветэрана Вялікай айчыннай вайны Бузука Івана Мікалаевіча, які нарадзіўся 1 ліпеня 1919 года у вёсцы Абелькавічы. У 1940 годзе яго прызвалі ў Чырвоную армію. Служыў ён у Краснаярску у 888 аўтапалку. Пачалася вайна, полк перакінулі пад Маскву. Тут фарміравалася дывізія пад камандаваннем генерала-майора Куркоўскага. У складзе гэтай дывізіі Іван Бузук і прайшоў свой шлях да Берліну. Служыў вадзіцелем. Спачатку перавозіў боепрыпасы, харчаванне, затым яго адправілі на фронт. Ён удзельнічаў у баях пад Малаархангельскам, Сеўскам, Калінкавічамі, Бабруйскам, Ковелем, на рэках Заходні Буг, Вісла, Одыр. Дывізія, у якой ён служыў, за баявыя заслугі была чатыры разы адзначана ў загадах вярхоўнага галоўнакамандуючага і ўзнагароджана трымя баявымі ўзнагародамі. Памятныя Івану Мікалаевічу баі на Курскай дузе пад Берлінам. Ён расказваў: кроў лілася ракой, але не трусілі, жылі і ваявалі дзеля перамогі. Ён быў паранены ў голову, але раненне аказалася лёгкім, і ён нават застаўся служыць у сваім падраздзяленні. Закончыў вайну Іван Мікалаевіч у горадзе Дэсау пад Берлінам. Ён узнагароджаны ордэнам Чырвонай зоркі за баі на Курскай дузе, а таксама медалямі за вызваленне Варшавы, за ўзяцце Берліна, за перамогу над Германіяй і ордэнам Вялікай айчыннай вайны другой ступені. У пасляваенныя гады да баявых узнагарод дабавіліся ўзнагароды працоўныя. Ён працаваў у калгасе імя Заслонова шафёрам. Затым, калі пачаў пагаршацца зрок, пайшоў працаваць на ферму. За працоўныя заслугі Іван Мікалаевіч Бузук узнагароджаны медалямі за доблесную працу і ветэран працы. На жаль, яго няма сярод нас сёння. Но памяць пра гэтага адважнага, мужнага салдата заўсёды будзе жыць у нашых сэрцах.